У Беларусі збіраюцца абмежаваць звальненне з працы. Расейцы задумваюцца пра масавы пераезд у нашу краіну. У Слонеме хуткая пратараніла БМВ, трагедыя з электрыкам у Жодзіне і папярэджанне ад Белгідрамету. Уладзіслаў Корсак у студыі. Нагадваю пра лайк, падпіску, калі вам бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Адразу два масавыя ДТЗ адбыліся сёння ў Менску. Паводле ДАІ прычынаю сталася незахаванне бяспечнай дыстанцыі ўдзельнікамі руху. На праспекце Дзяржынскага паблізу дому 53 сутыкнуліся 6 аўтамабіляў. У выніку пацярпелых няма, аднак аўта атрымалі пашкоджанні. ДТЗ адбылося і на вуліцы Даўгабродскай, дзе сутыкнуліся 5 аўтамабіляў. Тут, на шчасце, таксама ўсё абышлося механічнымі пашкоджаннямі транспарту. На праспекце Шпушкіна кіроўца Hyundai пры выездзе з прылеглай тэрыторыі не саступіў дарогі і наехаў на жанчыну. Пацярпелую даставілі ў шпіталь. У Слонеме ж машына хуткай дапамогі пратараніла БМВ. У выніку апошняя вылецела на ўзбочыну і перавярнулася. Усе жывыя, аднак пацярпеў кіроўца БМВ, дэблакаваць яго давялося ратавальнікам. Вядома, што БМВ рухалася па галоўнай дарозе і не парушала правілаў. Даваяваліся. Усё больш расейцаў разглядаюць магчымасць пераезду ў Беларусь. Прычынаю сталася, на жаль, непрынцыповая антываенная пазіцыя. Усё даволі банальна. Думкі пра масавы выезд у суседнюю краіну выклікалі блакаванне інтэрнэту і запавольванне працы месенджераў у Расіі. У сацыяльных сетках актыўна абмяркоўваюць Менск як альтэрнатыву. Маўляў, даступныя ўсе папулярныя платформы, працуюць еўрапейскія брэнды, а цэны на жытло значна ніжэйшыя, чымся ў Маскве. Расейцы адзначаюць зручнасць пераезду, агульны менталітэт і адсутнасць моўнага бар'еру. Некаторыя ўжо вывучаюць умовы пражывання, ўзровень заробкаў і магчымасці працаўладкавання. Аднак не ўсе беларусы падтрымліваюць такую тэндэнцыю. У інтэрнэце з'яўляюцца заклікі паважаць мясцовыя правілы і культуру, а таксама іранічныя каментары, напрыклад, вельмі рэкамендую беларускі горад Смаленск, ці жывіце ў сябе, там рускі дух і Русью пахне. Таксама беларусы папярэджваюць пра магчымыя складанасці, нізкія заробкі і праблемы з працаўладкаваннем. Такім чынам цікавасць да пераезду расце, але разам з ёй узнікаюць і пытанні пра ўзаемную павагу ды адаптацыю. Дарэчы, калі масавы наплыў расейцаў на сталае жыхарства ў Беларусі ўсё ж здарыцца, гэта можа значна паўплываць на беларускі рынак нерухомасці ў бок падаражэння жытла. Ёсць і яшчэ адзін невідавочны нюанс. На фоне масавай гібелі расейскіх асобаў мужчынскага полу на захопніцкай вайне супраць Украіны ці павяртанні іх дадому з паламанаю псіхікаю, расійскія жанчыны, прынамсі ў сацыяльных сетках, пачалі шукаць сабе пару сярод беларусаў. Жыхарка Магілёва сутыкнулася з праблемаю пры зняцці валюты. У банках ёй прапаноўвалі амаль выключна долары старога ўзору. Жанчына наведала некалькі аддзяленняў Альфа-банку, але знайшла толькі некалькі новых купюраў і не здолела зняць грошы такім чынам, як планавала. У соцсетках сітуацыя выклікала спрэчкі. Адныя думаюць, што розніцы няма. Усе долары ЗША плацежныя. Іншыя падтрымалі жанчыну, адзначыўшы, што ў некаторых краінах старыя купюры прымаюць неахвотна або паводле зніжанага курсу. Таксама карыстальнікі скардзяцца, што пры угодах, напрыклад, з нерухомасцю, часта патрабуюцца менавіта новыя банкноты. У Альфа-банку адказалі, маўляў, старыя і новыя долары раўназначныя і выдаюцца ў залежнасці ад наяўнасці ў касе. Звольніцца ў Беларусі можа стаць больш складана. На фоне вострага дэфіцыту кадраў так званы Савет развіцця прадпрымальніцтва прапануе ўвесці пагадненні аб неканкурэнцыі, каб абмежаваць пераход працаўнікоў да канкурэнтаў на тэрмін да 2 гадоў. Таксама абмяркоўваюцца забароны на перавабліванне калег і кліентаў, а ў некаторых выпадках магчымасць праз суд часова забараняць працу ў канкурэнтаў. Абгрунтоўваюць тым, што попыт на работнікаў за апошнія гады вырас амаль утрая з 72 тысячаў у 2021 годзе да амаль 194 тысячаў летась. За найбліжэйшыя 5 гадоў эканоміцы спатрэбіцца больш за 300 тысяч работнікаў. У такіх умовах кампаніі ўсё часцей інвестуюць у навучанне спецыялістаў, але сутыкаюцца з тым, што працаўнікі ідуць да канкурэнтаў разам з досведам, сувязямі і ведамі.
У жодзіне падчас правядзення работ загінуў электрык. Трагічны выпадак здарыўся напярэдадні. Паводле версіі следства, падчас монтажу вулічнага асвятлення кіроўца аўтавышкі дапусціў кантакт тэхнікі з высакавольтнай лініяй напружаннем 10 000 вольт. У гэты момант 43-гадовы рабочы знаходзіўся побач і трымаўся за металічныя часткі аўтамабіля. Яго забіла токам. Па факце здарэння ўзбудзілі крымінальную справу. Ува ўсіх следчых ізалятарах Беларусі забаранілі даваць інфармацыю пра арыштаваных камусьці, акрамя сваякоў. Пра гэта паведамляюць праваабаронцы «Вясны». Раней была інфармацыя, што такое распараджэнне ад начальства атрымалі дзяжурныя Магілёўскага СІЗА, а таксама Менскага СІЗА нумар 1. Цяпер праваабаронцам вядома, што такія забароны пачалі дзеяць у СІЗА па ўсёй краіне. Да гэтага ж інфармацыю пра месцазнаходжанне арыштаванага ў чаканні апеляцыі да ўступлення прысуду ў законную моц давалі без праблемаў любому, хто звярнуўся да дзяжурнага. Грамадзяне, якія жывуць у іншых гарадах, карысталіся гэтым і прасілі знаёмых даведацца, ці застаецца іхны арыштаваны сваяк у СІЗА або ўжо этапаваны ў калонію. Белстат апублікаваў статыстыку гандлю за студзень-люты сёлета. Паводле гэтых дадзеных у сярэднім адзін беларус пакідае ў крамах каля 29 рублёў на дзень. Год таму гэта было 26 рублёў 60 копеек. За першыя 2 месяцы года рознічны таваразварот склаў крыху больш за 15,5 мільярдаў рублёў. Гэты паказнік крыху вышэйшы, чым летась. У сярэднім выходзіць каля 870 рублёў на чалавека ў месяц з улікам усяго, што купляецца ад прадуктаў да бытавой тэхнікі. Разам з тым, аптовы гандаль знізіўся прыкладна на 7%, а абарот кавярняў і рэстаранаў амаль на 3,5%. Людзі сталі больш ашчаджаць. Белгідрамет папярэджвае, выходзіць на лёд нельга. Праз устойлівае цёплае надвор'е ў сакавіку лёд на вадаёмах хутка растае і робіцца небяспечным, нават калі вонкава яшчэ выглядае трывалым. На дзень 18 сакавіка лёд захоўваецца толькі на асобных участках дзвіны – у суражы, ракі Сош і прытоках. На іншых участках гэтых рэк, а таксама на Дняпры пачаўся крыгаход. Узровень вады працягвае расці да 45 сантыметраў за сотні. Асабліва небяспечная сітуацыя на прытоках Прыпяці і Сажа, дзе ўжо адзначаюцца крытычныя ўзроўні. Лёд усё яшчэ застаецца на некаторых вадасховішчах і азёрах, у тым ліку на Нарачы, Дрывятах, Чырвоным і Лукомскім. Сябры, будзьце асцярожныя, не рызыкуйце жыццём. Поўнамаштабная расійская агрэсія ва ўкраіне працягваецца ўжо 1484 дні. Адначасова абвастраецца канфлікт на Блізкім Усходзе. Супрацьстаянне Ірану з Ізраілем і ЗША доўжыцца 19 дзён. Эксперты адзначаюць, гэтыя войны становяцца ўсё больш узаемазвязанымі. Найперш праз тэхналогіі, рэсурсы і інтарэсы. Іран пастаўляў Расіі дроны «Шахед», а цяпер Расія сама іх вырабляе і паводле звестак ужо дзеліцца тэхналогіямі з Іранам, які цяпер атакуе ў тым ліку гэтымі дронамі сваіх суседзяў ды амерыканскія базы на Блізкім Усходзе. Таксама Расія можа перадаваць Ірану выведныя дадзеныя, якія выкарыстоўваюцца супраць ЗША. Самі Злучаныя Штаты і іхныя саюзнікі так ці інакш удзельнічаюць у абодвух канфліктах, падтрымліваюць Украіну і адначасова супрацьстаяць Ірану. Іран перакрывае Хурмузскую пратоку, што ўплывае на сусветныя цэны на нафту, а гэта павышае магчымасці Расіі далей весці вайну ва ўкраіне. Аналітыкі папярэджваюць, сітуацыя небяспечная і нагадвае час перад Першай сусветнай вайной, калі канфлікты пачалі распаўзацца праз сетку саюзаў і інтарэсаў. І ў выніку лакальныя крызісы могуць паступова перарасці ў значна шырэйшы. Падрабязнасці на belsat.eu. На гэтым развітваюся, сябры, заклікаю ставіць лайкі гэтаму відэа, падпісвацца на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе, да пабачэння.